Беларусь – это последняя страна в Европе и на постсоветском пространстве, в которой еще сохраняется смертная казнь. Но это не значит, что мы, жители Беларуси, с этим согласны. Именно поэтому уже 8-й год подряд в октябре в нашей стране проводится большая кампания против смертной казни за введение моратория. В этом году она проходит под лозунгом «Смертная казнь – это элемент системы насилия». І ўжо 5-й год запар мы праводзім фестываль «Рок за жыццё». Праўда, сёлета так атрымалася праз тую самую эпідэміялагічную сітуацыю ў краіне, ну і што тут хаваць не толькі яе, розныя іншыя сітуацыі ў краіне. Мы вымушаны былі змяніць вот так фармат, правесці яго без гледачоў. Гэта, безумоўна, сумна, гэта, безумоўна, не той драйв, магчыма, не та энергетыка, але уявіце, які плюс. Ранее мы ладили один концерт у Мінску и один у областным центре, а зараз мы 100% разгайдаем усіх аматараў белорусского року. Сегодня на этой сцене очень много отличных белорусских музыкантов. Уверена, вы знаете каждого и каждую. Ну а также прозвучат аргументы против смертной казни. Открывает наш концерт фестиваля «Рок за жыццё» группа Торбенд. Сустракайте! Это моя земля, ды моих бацькоў. Это моя земля, ужо спакон вякоў. Вораг больш ніколі не трапіць на парог. Это моя земля, вырашыў так Бог. Жыве Беларусь у маім вялізным сэрцы. Жыве Беларусь, ёй ніколі не памерці. Жыве Беларусь, ёй жадаем лепшай долі. Жыве Беларусь, і будзе жыць, як не жыла ніколі. Шмат чаго я бачыў, ты матаў на вуз і зразумеў адно: я вольны беларус. Скінем кайданы мы, ды станем у ланцуг, разам плячо ў плячо у бясконцы круг. Беларусь, і ў маім вялізным сэрцы. Жыве Беларусь, ёй ніколі не памерці. Жыве Беларусь, ёй жадаем лепшай долі. Жыве Беларусь, і будзе жыць, як не жыла ніколі. Як ніколі жила б'ється моє серце, моя воля. Як ніколі жила б'ється моє серце. Живе Беларусь у моїм вялізним серці. Беларусь, ёй ніколі
ёй жадаем лепшай долі. Жыве Беларусь і будзе жыць, як не жыла ніколі. Пахавала сына маці, больш яго не ўбачыць. Ён жа сам быў вінаваты, каты ёй тлумачаць. Стала пуста ў яе хаце, сэрца стогне болем. Толькі ведай, ведай, маці, стаў сын твой героем. Мать сядзіць адна на ганку, а перад вачыма хлопец бегае маленькі, нагадаў ёй сына. Забалела сэрца маці, і ў адну хвіліну дыхаць поўнымі грудзямі стала немагчыма. Вечная ім слава, героям слава, будуць жыць у сэрцы, як голас дых упала. Вечная ім слава, героям слава, будуць жыць у сэрцы, як голас дых упала, як голас дых упала. Дзякуй, родная матуля, за такога брата. За герояў нашых будзе катам усім расплата. Нас усіх не перабіць, мы адкажам боем. Ты запамятаваў, кат, гэта край герояў. Вечная ім слава, героям слава, жыць у сэрцы, як голас дых упала. Вечная ім слава, героям слава, будуць жыць у сэрцы, як голас дых упала, як голас дых упала. Пахавала сына маці, больш яго не ўбачыць. Ён жа сам быў вінаваты, каты ёй тлумачаць. Стала пуста ў яе хаце, сэрца стогне болем. Толькі ведай, ведай, маці, стаў сын твой героем. Вечная ім слава, героям слава, будуць жыць у сэрцы, як голас дых упала. Вечная ім слава, героям слава, будуць жыць у сэрцы, як голас дых упала, як голас дых упала.
Мы не быдло, стадо и трусы, мы живой народ. Мы белорусы с верой в сердцах, держим мы строй, знамя свободы над головой. Что-то случилось, что-то не так, что-то сломалось у нас в головах. В душе очень пусто, надломана вера, кругом только вонь любого размера. Помойник зато набит до отказа, сытый и глупый. Ждешь ты приказа, когда тебе скажут избить твой народ. Так пожелал больной кукловод. Верю, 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 что мы не быдло, стадо и трусы, мы живой народ. Мы белорусы с верой в сердцах, держим мы строй, знамя свободы над головой. Где наша совесть? Неужто продали? Боюсь, мой ответ будет очень банален. Стали мы трусить, бояться, дрожать. Нас научили снова стучать. А если чуть что, моя хата с краю. Не видел, не слышал, я точно не знаю. Вот так поступает моральный урод, но не родной белорусский народ. Верю, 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 что мы не быдло, стадо и трусы, мы живой народ. Мы белорусы с верой в сердцах, держим мы строй, знамя свободы над головой. Мы не быдло, стадо и трусы, мы живой народ. Мы белорусы с верой в сердцах, держим мы строй, знамя свободы над головой. Мы не быдло, стадо и трусы, мы живой народ. Мы белорусы с верой в сердцах, держим мы строй, знамя свободы над головой. Группа Торбенд открывала фестиваль «Рок за життё». Спасибо большое, ребята, за поддержку. А я тем временем начну озвучивать аргументы против смертной казни. А их, кстати, немало. Да что с ними и нянчиться? Взять их, расстрелять и дело с концом. К сожалению, эту фразу можно часто услышать от тех, кто мало задумывается об этой проблеме. Так вот, аргумент первый. Наказание смертью плодит и порождает жестокость в обществе. Ведь насилие порождает насилие, а не искореняет его. Именно поэтому наш концерт призван еще раз заявить об этой проблеме, напомнить о ней и жителям Беларуси, и всем нашим зрителям из других стран. О своем видении этой проблемы прямо сейчас подробнее расскажет наш следующий гость. І акурат сёлета тыдзень смяротнага пакарання праходзіць пад лозунгам «Смяротнае пакаранне – элемент сістэмы гвалту». Патлумачыць таму, чаму быў абраны менавіта такі лозунг, мы папрасілі праваабаронцу, каардынатара кампаніі «Праваабаронцы супраць смяротнага пакарання» Андрэя Палуду. Калі ласка. Так, сапраўды, ўжо так сталася традыцыйна, што кожны тыдзень супрацьсмяротнага пакарання, а ў гэтым годзе мы праводзім яго ўжо восьмы год запар, мы прыдумуем новы слоган, які ў пэўнай ступені з аднаго боку адлюстроўвае тэматыку тыдня супрацьсмяротнага пакарання, таму што тыдзень гэта шэраг рознага кшталту адукацыйна-асветніцкіх, можна так сказаць, мерапрыемстваў. А па-другое, як нам падаецца, яшчэ і адлюстроўвае той, з чым мы прыйшлі ў гэты год. На жаль, калі мы кажам пра гэты год, ён дастаткова складаны, шмат у чым, і намі быў менавіта абраны слоган, які так і гучыць: смяротнае пакаранне – элемент сістэмы гвалту, таму што гэта адлюстроўвае тое, што адбываецца на сённяшні дзень у нашым жыцці, у нашай краіне. Зноў жа, найвялікі жаль, гвалтам
на сённяшні дзень пранізана ўсё наша грамадства, вся наша краіна. І калі мы абіралі гэты слоган, мы разумелі, што мы закладаем тут сэнс не толькі ў кантэксце смяротнага пакарання, якое з'яўляецца часткай вось гэтай сістэмы гвалту, але і больш шырока, мабыць, і фізічны гвалт, які мы бачым і адбываецца, і псіхалагічны гвалт, які адбываецца, і можа нават і ў тым ліку нейкі хатні гвалт, потому што мы не ведаем, што робяць дома людзі, якія у пэўнай ступені збіваюць жанчын на вуліцы, якія проста выходзяць з кветкамі. Але ці можам мы праводзіць паралелі паміж смертным пакараннем і тымі катаваннямі, там, не ведаю, якія адбываюцца, напрыклад, зараз, ці адбываліся 9-11? Ну, па-першае, варта сказаць, што яны адбывались 9, 10, 11 і працягваюць зараз таксама у пэўнай ступені гвалт гэты адбывацца, і нельга казаць, што яны адбывались толькі тады. Па вялікаму рахунку, ўсё гэта частка пэўнай сістэмы, якая існуе на працягу шмат якіх гадоў і, можна сказаць, дзесяцігоддзяў. Больш за тое, смяротнае пакаранне – гэта ў пэўнай ступені такая савецкая спадчына, якая засталася нам у нашай краіне. Шмат, дарэчы, у чым, што мы маем савецкую спадчыну, не толькі помнікі Леніну і назвы вуліц, але і таксама ў тым ліку і смяротнае пакаранне, якое і з'яўляецца элементам сістэмы гвалту. Бо ўжо не адзін раз пра гэта гаварылася, што наяўнасць смяротнага пакарання, яна вельмі моцна ўплывае на само грамадства. Яно вельмі моцна раскручвае спіраль ненавісці ў грамадстве і, натуральна, спіраль гэтага гвалту. Потому што у смяротным пакаранні таксама задзейнічаны людзі, якія з'яўляюцца выканаўцамі. Напрыклад, прыводзяць у выкананне смяротны прысуд, а па сутнасці забіваюць проста ад імя дзяржавы, таму што ў іх ёсць на гэта пэўны дазвол ад дзяржавы, ім за гэта нічога няма. Ёсць пракуроры, якія патрабуюць смяротнае пакаранне. Ёсць суддзі, якія выносяць смяротныя прысуды. І гэтак далей. Тут пералічваць можна вельмі шмат. У самым цэнтры Менску, геаграфічна ў цэнтры Менску, геаграфічна ў цэнтры нашай краіны, бо Менск па сутнасці знаходіцца, і геаграфічна ў цэнтры Еўропы на вуліцы Валадарскага, сеза нумар 1, ёсць расстрэльны калідор, дзе і забіваюць людзей па вялікаму рахунку. І гэта, на наш погляд, вельмі жахліва. Дзякую за размову. З намі, нагадваю, што з намі быў каардынатар кампаніі супрацьсмертнага пакарання Андрэй Палуда. А что для вас представляет наибольшую ценность? Что вы считаете неотъемлемым правом каждого человека? Ответ очень прост. Это жизнь и право на жизнь. Именно поэтому смертная казнь является не только нарушением этого права, но еще и серьезным преступлением, из-за которого человек лишается самого ценного – той самой жизни. Но тем радостнее, что с каждым годом к нашей кампании присоединяется все больше жителей Беларуси и все больше лидеров мнений. В их числе и Лера Яскевич, она уже на этой сцене фестиваля «Рок за життё». Привет, почему решила присоединиться? Ну, потому что мне нравится сам месседж всего фестиваля, и, наверное, в первую очередь, я думаю, как я, так и мои ребята, мы все гуманные люди, и за гуманность. А самое главное, главный фактор, почему ты считаешь, что такой мораторий на смертную казнь обязательно, очень нужен нашей стране? Ну, потому что мы и так знаем, в принципе, статистику приблизительно, даже не в нашей стране, а в разных странах, когда невинные люди умирают из-за смертной казни. И потом только оказывается, что на самом деле это были не они виноваты. Наверное, и поэтому. Будем надеяться на то, что законным будет каждое решение, которое будет принято в нашей стране, и таких ошибок в нашем правосудии больше не случится. И, наконец-то, смертной казни в Беларуси не станет. Спасибо за поддержку и хорошего выступления. Лера Яскевич на сцене фестиваля «Рок за життё». Все, что помнят, будет вечным, и любовь моя беспечна вскружит голову, как крепкий алкоголь. Растворяясь временами, мы в запарах и устали, спотыкаемся, но все еще
устаем. Солнце спрячется за тучи, станет грустно, но ты лучше обними меня, скажи, что все пройдет. Очень сильные, но все же прячем глубоко под кожей то, что тронув, может больно ранить нас. Задаем себе вопросы, ищем смысл, а может проще будет рухнуть в этот омут с головой. Я хочу, чтоб ты услышал эту песню, если трудно подружиться самому собой. Солнце спрячется за тучи, станет грустно, но ты лучше обними меня, скажи, что все пройдет. Очень сильные, но все же прячем глубоко под кожей то, что тронув, может больно ранить нас. От запретов и упреков жизнь изношена и стерта, все рассыпалось на сотни глупых фраз. Мы так любим, чтобы сложно нам давалось то, что просто. Может, хватит мучить сердце на показ. Солнце спрячется за тучи, станет грустно, но ты лучше обними меня. Очень сильные, но все же прячем глубоко. Может больно ранить нас. То, что тронув, может больно ранить нас. Всем уставшим посвящается. Пришел, увидел, победил, так говорят, но я уже почти без сил. Усталость мой наряд, я устал. Нет больше сил бороться, завязал. Курить не брошу и пить тоже, так сказал один знакомый мой хороший. Я устал, так устал. Каждый день на прошлый день похоже, я схожу с ума. Мне снятся те же сны, что снились мне вчера.
знакомства сводятся к нулю. Но одиноким не хочу быть. Может, я свою найду, когда сильнее захочу. Ну а сейчас я, кажется, устал. Нет больше сил бороться. Завязал, курить не брошу и пить тоже, так сказал один знакомый мой хороший. Я устал, так устал. Так устал. Так много жизней нужно жизнь прожить. И я хочу стать человеком, который мог бы быть примером. Ну а сейчас мне нужен сон в моей душе, большой погром. Я там немного приберусь и тебя в гости позову. Я устал, нет больше сил бороться. Завязал, курить не брошу и пить тоже, так сказал один знакомый мой хороший. Но я не он, и быть похожим с тобою очень близко. Обо всем, что ты покажешь, накидаю в лист больничный и дождусь, что ты расскажешь. Даже если очень больно, зная-то, кто не осудит. Мне важнее твои раны залечить, чтоб стало лучше. Я твой хороший доктор, нежно зашиваю рану. Не стоит плакать, солнце, нужно лечь сегодня рано. Мы строим высокие стены, пытаемся нравиться людям. Нам страшно, что нас осудят. Кто же будет в судьях? Бежим за мнимыми целями, что нам навязали. А они так сказали, они же все наврали. Я помогу тебе не сойти с ума. Там, где есть обман, там, где ждет провал, подержу тебя и сотру рукой все, что так убило нас с тобой.
Я твой хороший доктор, нежно зашиваю ран. Не стоит плакать, солнце, нужно лечь сегодня рано. Твой хороший доктор не стоит плакать, солнце, нужно лечь сегодня рано. Нужно лечь сегодня рано. Лера Яскевич на фестивале «Рок за життя». Спасибо еще раз каждому из вас за поддержку нашей кампании. А я продолжу озвучивать аргументы против смертной казни. И следующие из них как раз о том, о чем упоминала Лера накануне своего выступления. Что смертная казнь необратима, а от судебных ошибок никто не защищен. Часто ли они случаются в нашей стране? Об этом подробнее расскажет наш следующий гость. Да нас у гэтую імправізаваную студыю завітаў праваабаронца, старшыня праваабарончага цэнтру «Вясна» Алесь Беляцкі. Прывітанне. Добрый день. Ну і натуральна, што першае пытанне, напэўна, будзе оно такое, колькі смяротных прысудаў было вынесена, ну і можа быць выканана, калі ёсць сэнс раздзяляць у Беларусі, у новай гісторыі, давайте так. С 91 года, як вот Беларусь стала незалежнай, статыстыка такая, што каля 400 чалавек было расстраляна. Гэта вось машина молах крывавы у Беларусі, он працуе фактычна кожны год, амаль кожны год у нас адбываюцца гэтыя расстрелы. В мінулым годзе, 2019 годзе расстралялі 3 чалавек, сёлета ў 2020 годзе зараз у камерах смяротнікаў сядзяць 4. Вось яны чакаюць свайго прысуду, выканання прысуду, прычым гэта можа адбыцца ў любы момант, у любы дзень, у любую хвіліну. Гэтыя людзі адчуваюць гэта. Яны ведаюць, што іхняе жыццё можа быць перарвана ў любую хвіліну, і, мабыць, это самае страшнае, вось калі чалавек знаходзіцца ў такім няспынным чаканні. Ну і калі мы ўжо казалі пра судовыя памылкі, то ці ёсць факты ў Беларусі судовых памылак і, можа быць, неправамерна вынесеных прысудаў смяротных? Я асабіста не давяраю беларускім судам у справядлівым вынашэнні прысудаў. Мы бачым, што зараз адбываецца з палітычнымі зняволенымі. Вось першыя прысуды былі вынесеныя літаральна на днях. В бліжэйшы час пачнуцца дзесяткі іншых такіх працэсаў. І відавочна, што суды ў Беларусі не з'яўляюцца аб'ектыўнымі і самастойнымі. І тое ж датычыцца судовых памылак. Ну, згадаем яшчэ савецкі час, это вядомая справа серыйнага забойцы Міхасевіча, вось калі адзін чалавек, якога абвінавацілі несправядліва, што ён як быццам бы здзяйсняў гэтыя злачынствы, быў расстраляны, яшчэ некалькі чалавек атрымалі вялікія тэрміны зняволення. Потым, калі ж знайшлі Міхасевіча, гэтых людзей выпусцілі, але расстралянага ўжо было не вярнуць. То я скажу, што ведаючы самастойнасць прыняцця прысудаў, вось эту самастойнасць судовай сістэмы, тут яна выклікае вельмі вялікія сумневы. І я вярнуся да 2 чалавек, это браты Косцевы, якія зараз сидзяць вось у этой камеры смяротнікаў на Валадарцы. Мы згадваем, як яшчэ перад пачаткам судовага працэса Лукашенко сказаў, што гэтыя людзі, ім не варта, каб яны жылі на зямлі, гэта вырадкі, гэта злачынцы і гэтак далей. Ён паўплываў на судовае рашэнне аб вынясенні смяротнага прысуда гэтым 2 чалавекам. Таму казаць пра незалежнасць і справядлівасць суда не прыходзіцца, і я думаю, што гэта вельмі сур'ёзны аргумент, чаму смяротнае пакаранне ў Беларусі не павінна існаваць. Ну, я так разумею, што вызначыцца, ці была памылка судовая здзейснена, мы зможам толькі тады, калі вось судовая сістэма стане іншай, так бы мовіць. Да? То бок зараз мы не можам дакапацца да
праўды. Безумоўна, ну па аналогіі працы іншых судоў у іншых краінах, якія выносілі смяротныя прысуды, мы ведаем, што потым гэтыя памылкі всплывалі на паверхню, калі чалавеку давалі магчымасць як бы яшчэ пасядзець нейкі час, пабыць жывым. У нас жа судовыя прысуды выконваюцца даволі хутка. Пасля вынесення судовага прысуда сам расстрэл адбываецца прыкладна праз год. Таму вельмі часта, я думаю, што гэтыя памылкі, яны проста іх час хавае. Згадаем тыя ж тэракты в метро ў Менску, якія адбыліся 10 гадоў таму. Вельмі хутка расстралялі гэтых хлопцаў, і ніхто насамрэч зараз не верыць у тое, што гэта як бы гісторыя, яна сапраўды мела рацыю. Ці так гэта было, ці не, нам ужо ніколі не даведацца. Дзякую вам за размову. Нагадываю, што з намі быў Алесь Бяляцкі. Ну і хочацца яшчэ дадаць, што адзін з асноўных важкіх аргументаў для беларусаў рэлігійны, а мы ведаем, што запавет гаворыць, адзін з запаветаў гаворыць, што не забі. І да нас звярнуўся ксёндз-канонік, прэс-сакратар канферэнцыі каталіцкіх біскупаў у Беларусі Юрый Санько. Давайте паглядзім яго зварот. Уважаемые браты и сестры, усе люди доброй воли. Сегодня громадскость Беларуси адзначае незвычайна вельмі важный тыдзень, калі мы все у один голос скажем, что мы супраць смяротнага пакарання. Касцёл заўсёды стаяў на абароне жыцця ад самага пачатку да натуральнай смерці. Святое Пісанне і той першы наказ, які мы атрымоўваем ад Бога, гучыць наступным чынам. Плодитеся и помножайтеся, и наполняйте землю, а володайте ею, уладарьте над рыбой морской, над птушкой небесной, над усими ползунами на земле. Бог ніколі не казаў нам, каб чалавек валодаў над чалавекам. Тварэнне не можа прымаць рашэнне, калі забраць жыццё у іншага тварэння. Чалавек не можа вырашыць, калі ён можа забраць жыццё у іншага чалавека. Касцёл заўсёды будзе бараніць гэтую праўду. Касцёл заўсёды будзе адстойваць гэтую праўду. Бог, які з'яўляецца абсалютным добром, ён дзеліцца з намі гэтай незвычайнай каштоўнасцю. І таму мы, асабліва як людзі, якія створаныя па вобразу і падабенству Божаму, павінны умець распазнаць, не судзіць, але распазнаць добро, дзяліцца гэтым добром. І мы не маем права ні маральнага, ні натуральнага асуджаць іншага чалавека на тое, каб ён быў пазбаўлены жыццём. Дзякуй арганізатарам, якія ўжо не першы год ладзяць такія тыдні, калі мы можам, як адна супольнасць, як беларускае грамадства, аб'яднацца, каб задэкларыраваць гэтую важную тэму, што беларускае грамадства супраць смяротнага пакарання. Время продолжить наш концерт, но прежде хочу сказать, что мы будем благодарны каждому, кто поделится этим видео у себя в соцсетях, поставит лайк и оставит комментарий, а почему именно вы против смертной казни в Беларуси. Я думаю, что вы в курсе. Это поможет большему количеству людей увидеть запись нашего фестиваля, который впервые проходит в онлайн-формате, ну а также большему количеству людей узнать о важности введения моратория на смертную казнь. А сейчас рядом со мной группа «Разбитое сердце пацана». Ребята, а вы какой бы комментарий оставили? Много чего хочется сказать по этой проблематике. Ну, во-первых, это в случае исполнения смертной казни, это невозможность исправить возможную судебную ошибку. Да? Во-вторых, пенитенциарная система, да, она же изначально заточена на что? На перевоспитание, на то, чтобы сделать человека другим, лучшим. В случае смертной казни, собственно, это невозможно. Ну и много. То есть, конечно, смертная казнь, это ее не должно быть. А какой комментарий оставите вы? Делайте это, пишите, ставьте лайки и, конечно, слушайте «Разбитое сердце пацана». Спасибо, ребята.
сказали мне, что мир в тюрьме, а мы у шоколаде. И с мыслью той иду домой, шагаю по бульвару. Весь мир в тюрьме, но похер мне, я веру в Че Гевару. Так счастлив я, земля моя свободно отпрыгнет труп. Но только ты, любовь моя, опять грустишь чего-то. Ты подожди, пройдут дожди, подымутся зарплаты. Мы заживем и победим капитализм проклятый. Мне за океан Венесуэлу, прокатись на пляж мою Анжелу. Там за океаном много наших, для народа братского ебаша. Я не урод, а патриот краины и отчизны. А тот урод, кто не поймет, что мы без терроризма. Взгляни в глаза, у них слеза от счастья и свободы. Ее хотят у нас отнять записники уроды. О, мой малыш, чего грустишь? Опять и беспричинно на Минском море гласитишь, все отдыхают шинно. Пойдем у город мы с тобой на 3 июля. Ты вся моя, а я весь твой, и на салютах хуля. Мне за океан Венесуэлу, прокатись на пляж мою Анжелу. Там за океаном много наших, для народа братского ебаша. Мне за океан Венесуэлу, прокатись на пляж мою Анжелу. Там за океаном много наших, для народа братского ебаша. Извиняем. Молодая, симпатичная судья, выпускница по распределению. Молоточком тюкнула, прощай, семья, отбываю я на исполнение. Этим молоточком бы по голове, чтобы о последствиях подумала. Як ты с гэтым на районе будешь жить, лучше бы ты выпила и дунула. Но нельзя по закону нельзя. Нельзя по закону нельзя. Нельзя по закону нельзя. Нельзя по закону нельзя. Нельзя по закону нельзя.
нельзя, нельзя по закону нельзя, нельзя по закону нельзя, нельзя по закону нельзя. Молодая, симпатичная судья запросил тебя на день рождения. Ты менял наручники туда-сюда, опустела банка с подворения. Молодая, симпатичная судья, ты одна сидишь на подоконнике. По годам тебе уже нужна семья, внедорожник, дальше 2 любовника. Но нельзя по закону нельзя, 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 нельзя по закону нельзя. Нельзя по закону нельзя, нельзя по закону нельзя, нельзя по закону нельзя, нельзя по закону нельзя, стоять по закону нельзя, лежать по закону нельзя, сидеть по закону нельзя, глядеть по закону нельзя. Жизни никакой, но проблема в интернете гной. По закону ничего нельзя, застается радость бытия. Я умею
Это фестиваль «Рок за житье» и группа «Разбитое сердце пацана». Еще раз спасибо, ребята. Ну а следующий факт в поддержку моратория исторический. Вот представьте, наличие высшей меры наказания может стать инструментом для умышленного убийства руками закона. Особенно если речь идет о политических оппонентах. И наша страна это уже, к сожалению, проходила. Все подробности у нашего следующего гостя. І гэты момант мы праходзілі і ў сучаснай беларускай гісторыі, і чамусьці хочацца зараз узгадаць 30-е гады, калі было шмат рэпрэсіяў, і канкрэтна 29-30, ноч 29 на 30 кастрычніка 37 году, калі было расстраляна больш за 100 прадстаўнікоў беларускай інтэлектуальнай эліты. Хацелася б прадставіць нашага наступнага госця, гэта паэт, перакладчык Андрэй Хаданович. Ну і натуральна, калі ўжо мы пачалі размаўляць пра гэтыя падзеі, то хацелася б спытаць сапраўды для літаратара, наколькі балюча там наяўнасць ці адсутнасць гэтай смяротнага пакарання, наколькі яна адбіваецца на жыцці, у тым ліку літаратурнага героя, нават сучаснага. Вітаю, сябры, вітаю, Ілля. Дзякую за надзённае і балючае пытанне. Ну, давайте, калі з літаратуры, то з літаратуры я пачну. Адзін з маіх любімых герояў, аднаго з улюбёных твораў булгакаўскага майстра і Маргарыты казаў, што, ведаеце, перарэзаць нітачку, на якім вісіць чалавечае жыццё, можа толькі той, хто гэтае жыццё падвесіў. Мы не навучыліся ўваскрашаць памерлых. Любую памылку у адносінах чалавечых, у тым ліку паміж дзяржавай і чалавекам, можна выправіць, акрамя незваротнага, акрамя смерці. Таму наяўнасць самого смяротнага пакарання, яна ганебная. Яна ганебная, як шмат усяго ў сённяшняй Беларусі, звязанай з уладай, з гвалтам, з прыціскам, з уціскам. Больш за то, я б сказал, учора мы б могли задуменна разважаць за вами, лабіраваць, не лабіраваць закон пра смяротнае пакаранне. Закон супраць смяротнага пакарання. Зараз гэта задача, груба кажучы, нумар 3. Бо зараз мы вылецелі па-за усякае права, па-за усякі закон. Таму як бы давайте стэп-бай-стэп. Змена улады, вяртанне ў прававое поле, і тады, безумоўна, кожны мыслячы, інтэлігентны і проста чалавек з сэрцам і розумам мусіць зрабіць усё, каб, канешне, гэтага ганебнага. Я згадваю 90-е гады. Прыгадайце, такімасцю, да? Для мяне тыя, хто вераць у страх, яны апранутыя зараз у чорнае, трымаюць дубінкі і носяць балаклавы. А тыя, хто вераць у іншыя аргументы, яны апранутыя часцей у светлае і спяваюць песні пратэста на менскіх вуліцах. Вот мы разам з гэтымі людзьмі, я думаю, верым у непатрэбнасць смяротнага пакарання ў сённяшняй Беларусі. Ну і што-небудзь, можа быць, свайго аўтарства датычнае тэматыкі? Я прачытаю двухрадкоўе, адначасова, вот вы пра гэта казалі, запрашаючы людзей 29-го падумаць найлепей, канешне, прыехаць у Курапаты, у месца, дзе мы кажам пра 20 з нечым паэтаў, мы кажам пра 100 з нечым інтэлектуалаў, знішчаных у адну ноч. Але памятаем, што мы просто выбралі фактычна самую крывавую, самую чорную, а механізм працаваў штодзённа. І невядома, ці самая крывавая, дарэчы. Так. Інтэлектуалаў, неінтэлектуалаў, усіх знішчалі штодзённа. Вот я уявіў сабе ў такім двухрадкоўі псіхалогію, з чаго пачынаецца як бы забойца. Ён жа не марыць, як дзіцёнак, быць касманаўтам, стану-ка я забойцам, выканаўцам злачынных прысудаў. Ніхто, мабыць, з хлопчыкаў не хоча. Радкі такія. Не разбіраўся ў палітыцы, проста страляў у патыліцы. Давайте пачынаць. Альбо помніце гэты сумны анекдот, да? А ў які канцлагер ідзе наш цягнік? Не ведаю, я не цікаўлюся палітыкай.
Давайте цікавіцца палітыкай, разбірацца ў ёй. З гэтага пачнецца наша сапраўдная грамадзянская супольнасць, наша салідарнасць, яна ўжо на вачах пачынаецца. Мы ўжо нарэшце будуем тую Беларусь, якая нам падабаецца, у якой нам будзе комфортна жыць. Канешне, без вырашэння гэтых праблем у нас нічога чалавечага не будзе. Дякую, Андрей Хаданович з нами зараз размаўляў. Ну і да, я хочу нагадаць, в ноч з 29 на 30 кастрычніка ва ўрочышчы Курапаты адбудзецца так званая ноч расстраляных паэтаў. Гэта сустрэча, у тым ліку і вядомых прадстаўнікоў беларускай інтэлігенцыі, да, якія будуць чытаць вершы. Прагучаць званы, прагучаць імёны забітых, прагучаць вершы, песні на словы. Ну, так што цалкам верагодна, што сустрэнемся там, ну а пакуль працягваем наш канцэрт «Рок за жыццё». Разляталася па дварах і дрыжэла ад холаду, напалоханае дажджом беларускае золата. Дашукацца і назаўжды разом вырваться з гораду і кранаць валасоў твоих беларускае золата. Не плакала, бо не могла больше адчуваць боль. І я не адкрыў, як цяжка чакаць, стаяць і глытаць пыл. Разляталася па дварах і дрыжэла ад холаду, напалоханае дажджом беларускае золата. Дашукацца і назаўжды разом вырваться з гораду і кранаць валасоў твоих беларускае золата. Разляталася па дварах і дрыжэла ад холаду, напалоханае дажджом беларускае золата. Дашукацца і назаўжды разом вырваться з гораду і кранаць валасоў твоих беларускае золата. Глядзі, ты ўжо не адчуваеш свой час, рэжаш гухам кіляметры да нас, паланёныя ў люстэрках крывых твоих. Усё радзей ты усміхаешься ў іх. Карнавалы, ліхаманкі ды сны, прага голаду на прагу віны. Бонус-трэкам тэлефонны званок, ты плачаш і зноў яны не возьмуць цябе, яны ўжо разам з табой. Не пакідай слядоў на заснежаных дахах аэропорту, б'юцца скепкі слоў так незнаёма. Глядзі, ты ўжо не застаешься адна, тонкім зброкам завітае яна. Паланёныя ў люстэрках крывых твоих, усё радзей ты усміхаешься ў іх.
карнавалы, лихоманки, Десны. Прага голоду на прагу вины. Бонус-треком телефонный звонок. Ты плачешь і знов. Яны не возьму цябе, яны ўжо разом с тобой. Не покидай слядов на заснеженных дахах аэропортов. Бьются скепки слов, так незнайомо. Покидай следов на заснеженных дахах аэропортов. Бьются скепки слов, так незнайомо. Не покидай следов на заснеженных дахах аэропортов. Бьются скепки слов, так незнайомо. Пасля навальніцы знаходзяць адзін аднаго ў пяску і дзівіцца. Мы дыхаем зноў у аскепках сталіцы. Холодное солнце, галоўнае мае адбыцца. Мы дыхаем зноў, дыхаем зноў. Спалоханыя, бяскрылыя, ці вартыя гэтай долі мы? Дыхай свабодна, мілая, прагна глыткамі доўгімі. Дыхай на поўныя грудзі нам, ветразі да блокаў дом. Ляці, не глядзі ў мінулае, нібы матылёк на сваё святло. Пасля навальніцы, дзе водаразону забыты, нібыта нам сніцца. Мы дыхаем зноў, і цёпла ў сталіцы. Усё адбылося, што ўрэшце павінна адбыцца. Мы дыхаем зноў, дыхаем зноў. Спалоханыя, бяскрылыя, ці вартыя гэтай долі мы? Дыхай свабодна, мілая, прагна глыткамі доўгімі. Дыхай на поўныя грудзі нам, ветразі да блокаў дом. Ляці, не глядзі ў мінулае, нібы матылёк на сваё святло. Пасля навальніцы зламаныя спіцы, пакінуты ровар і колы спыніліся быццам. Мы спознімся зноў. Это был Владимир Пугач на фестивале «Рок за житье». Еще раз спасибо за участие. Спасибо вам. И за поддержку нашей акции. А мы продолжаем озвучивать аргументы в поддержку моратория на смертную казнь в нашей стране. И следующий аргумент – это неэффективность, потому как наличие высшей меры наказания не является профилактикой тяжелых преступлений, несмотря на официальные заявления, что смертная казнь якобы является сдерживающим фактором. Таких статистических данных попросту нет. Именно поэтому в 140 странах мира смертная казнь уже запрещена. О том, как этот мораторий вводили в Швейцарии, мы узнаем от нашего следующего гостя.
Ужо 140 краінаў свету адмовіліся ад смяротнага пакарання. І наш наступны гость прадстаўнік краіны, якая не мае дачынення да смяротнага пакарання з 1992 года. Калі ласка, сустракаем амбасадар Швейцарии Клод Альтермат. Добрый день. Добрый день. Калі ласка. Поважание спадарства, я хотел бы поговорить с вами по теме смертного покарания. On the death penalty, в Международный день против смертной казни я, как посол Швейцарии в Беларуси, хотел бы обратиться к вам именно в это время со следующим посланием. Мы все знаем, что человеческая природа имеет свою темную сторону. История была отмечена насилием и преступлениями. Таким образом, обеспечение мира и безопасности для своих граждан – это одна из наиболее важнейших задач государства. Безусловно, преступления и преступники должны быть наказаны. Для того, чтобы эти санкции были эффективными, необходима независимая судебная система. Мое правительство убеждено, что смертная казнь никогда не являлась подходящей мерой наказания. В Швейцарии смертная казнь была отменена 80 лет назад. На самом деле существует риск казни невинных людей. Судебные ошибки могут стать необратимыми и фатальными. Смертная казнь нарушает достоинство и основные права обвиняемого и других причастных лиц, в частности, близких членов семьи и детей. Мы категорически против смертной казни в любой точке мира и при любых обстоятельствах. В настоящее время все больше стран, которые отменяют смертную казнь. А это значит, что все меньше стран применяют смертную казнь, и все меньше людей подвергаются казни. Тенденция очевидна. Также очевидно, что время находится на нашей стороне. Правительство Швейцарии будет и впредь стремиться к всеобщей отмене смертной казни и уважению прав человека. Дякую вам за тое, што падтрымалі і фестываль «Рок за жыццё», і, ў прынцыпе, тыдзень супраць смяротнага пакарання ў Беларусі. І нагадваю, што Беларусь, на жаль, дагэтуль застаецца адзінай краінай у Еўропе, якая падтрымлівае і выконвае смяротныя прысуды. Дзякую яшчэ раз вам. Хацелася б яшчэ дадаць, што ёсць і іншыя амбасадары, якія таксама падтрымліваюць нашу акцыю, але яны не здолелі прыйсці да нас сюды, на гэтае мерапрыемства, таму проста запісалі відэазвароты. У грамадстве, заснаваным на хрысціянскіх каштоўнасцях, смяротнае пакаранне нельга лічыць вырашэннем праблем, связанных с тяжкими злочинствами. Судовые системы кожной державы мають шмат інших магчимостей оборонить своих громадян от забойцев и небезпечных злочинцев. Беззворотная отмена смертного покарания при любых обставинах існує уже больше за 20 годов у державах-членах Європейського Союзу і з'являється правильним шляхом побудови цивілізованого сучасного європейського громадства. Ніколи не поздно сказати «ні» смертному покаранню і виключити його з кримінального процесу. Першим кроком, який можна здійснити неоткладно, з'являється обвящення мораторія на проведення смертного покарання. Швецыя паслядоўна выступае супраць смяротнага пакарання і ўсіх іншых праяўаў фізічнага і псіхалагічнага гвалту. Наша краіна адмовілася ад смяротнага пакарання 100 год таму і ніколі не пашкадавала пра гэта рашэнне. Мы перакананы, што ў сучасным свеце жыццё і здароўе чалавека найвялікшыя каштоўнасці, якія не дадзена забіраць нікому.
гвалт, псіхалагічны ціск, катаванне, смяротныя прысуды ў дачыненні да сваіх грамадзян ніколі не спрыялі дыялогу ў краіне, не павялічвалі яе дабрабыт. Толькі давер і павага да людзей можа быць трывалым падмуркам сучаснай паспяховай дзяржавы. Скажам смяротнаму пакаранню і гвалту ва ўсіх яго праявах не. А вы уже подписали петицию за отмену смертной казни в Беларуси? Если нет, то сделайте это прямо сейчас. А сделайте это просто на сайте правозащитного центра «Весна», который является организатором фестиваля «Рок за життя». Кстати, под этой петицией уже оставили свои подписи более 17 тысяч человек. Это представители самых разных профессий и, конечно, лидеры мнений, в том числе и с международным статусом. Среди них, например, нобелевский лауреат Светлана Алексиевич и известный популярный певец Стинг. Ну и, конечно, участники группы «Дай дорогу», которые продолжают наш фестиваль. А почему вы решили подписать эту петицию и поддержать введение моратория? Ну, это, во-первых, негуманно. Во-вторых, свидетели должны оставаться в живых. Это был аргумент группы «Дай дорогу» за мораторий смертной казни в Беларуси. Прямо сейчас они и продолжают наш фестиваль. Выдержу удар дубины, сильных 3 удара сапогом. А теперь пакуй в машины, автозак уже забит битком. Соблюдаем дисциплину, шаг вперед кому не нравится. По горбу еще резиной, за свободу, братство, равенство. 10 миллионов рабов, новорожденный будь готов. С работы, погнали с института, 15 базовых въебали и на 10 суток. Орудуют бригадами, одеты как лохи, в секретном отделении бел спецгосслуги. Вот это должность, вот это, бля, работа. К тому же день за два идет и мусорские льготы, бесплатные троллейбусы, трамваи и метро. И вы только подумайте, за что это бабло. 10 миллионов рабов, новорожденный будь готов. 10 миллионов рабов, новорожденный будь готов. Учители, строители, барыги, проститутки, ученые, колхозники, и кто меня идутки. У каждого с рождения доильный аппарат работает на полную, кто этому не рад. А вы хотели доллары откладывать в носки, во время жаркой посевной съебаться на Бали. Хотели свою родину покинуть в трудный час. Дубиной правосудия мы воспитаем вас. 10 миллионов рабов, новорожденный будь готов. 10 миллионов рабов, новорожденный будь готов.
лет на автозаке, я тот самый мент. Бабки, зэки и калеки, вот мой контингент. Вся парадка в медальонах, песни, ордена. Я по части воспитания превзошел себя. Открываю двери шире, заходи, не ссы. Ты говно, сейчас поймешь, кто я здесь, а кто ты. Поясню народной мове, кабы ты допер. Кто здесь порушальник, наркоман и саботер. Ты какаешь родный край, ну-то ты и открывай. Калимил, шановный кот, прокуроры тебя ждут. Эй, святомый, запивай, колыханку баю-бай. Комиссия в порядке, вот мой аргумент. Я психически стабильный супер-мегамент. Как миссия для заблудших, батин правый перст. Потушу любую сходку и любой протест. Предугадывать приказы — наш фамильный дар. Только смена власти — мой единственный кошмар. Калі раптам перамены, я заўжды готов. Насыпайте гроши, а тутюжу и сябров. Ты какаешь родный край, ну тады и отрывай. Калимил, шановный кот, прокуроры тебя ждут. Эй, святомый, запивай, колыханку баю-бай. Болжа привез десятка, за алкаша двадцатка, за бабку с бело-красно-белым флагом 100 рублей. Порвал пикет с докладом, 150 к окладу, а полный автозак набил и на душе светлей. Родный край, ну да ты отгребай. Калимил, шановный кот, прокуроры тебя ждут. Весь святом лишь залево пойдзе, каліш загоіць раны. Патрэскалася вера, счарпалася надзея. Усё высохла каханне, даремные чаканье. Не веру, не веру, не веру. Алмазным пером на слупе. Не веру, не веру, не веру тебе. Молюсь без зорки на брудной воде. Пиши хоть алмазным пером на слупе. Країна знов бяде, країна знов бяде, країна знов бяде, країна знов бяде. Вы
смотрите фестиваль «Рок за життя» в новом онлайн-формате. Это группа «Дай дорогу». А у нас на очереди очередной аргумент против смертной казни. И это пытки близких. Ведь из-за высшей меры наказания страдает не один человек, а все его родные. Им даже не дают похоронить тело, попрощаться с близким им человеком. Им даже не сообщают дату его смерти. Что это, если не пытки? О том, с чем сталкиваются семьи осужденных на смертную казнь, подробнее расскажет наш следующий гость. Ізноў нашим гостем становіцца прадстаўнік сябра рады праваабарончага цэнтру «Вясна», праваабаронца, натуральна, Валентин Стефанович. Ну і ведаем, што вы акурат маеце контакт з сем'ямі расстраляных людзей і можаце распавесці пра вось гэтае кантактаванне больш падрабязна. Так, гэта бадай самая цяжкая частка нашай дзейнасці, нашай працы. Гэта кантакты з людзямі, якія маюць сваякоў у камерах смяротнікаў. Ну і пасля з тымі, хто ўжо мае сваякоў расстраляных. І тут мы сутыкаемся з праблемай таго, што самі працэдуры, якія рэгулююць выкананне смяротных прысудаў у нашай краіне, яны не змяніліся з савецкіх часоў. Чаму мы і кажам, што смяротнае пакаранне гэта наше мінулае, а не будучыня, таму што смерць навогуле не можа быць будучыняй. І я спадзяюся, што ў будучай Беларусі не будзе месца смяротнаму пакаранню. А калі мы гаворым пра гэтыя працэдуры, найперш трэба значыць, што наш крымінальны выканаўчы кодекс, ён не прадугледжвае выдачу цела расстраляных сваякам, месца пахавання не указваецца, не паведамляецца аб часе, калі выконваецца прысуд. То есть сваякі, яны фактычна пазбаўлены магчымасці развітацца са сваім блізкім. Мала таго, яны не ведаюць, дзе ён пахаваны, і фактычна не могуць пахаваць яго па той традыцыі, якія яны прынята ў іхняй сям'і. Гэта, канешне, вельмі моцныя пакуты прычыняе сваякам, і, в прынцыпе, камітэт па правах чалавека ААН нават кваліфікаваў гэта як катаванне, жорсткае бесчалавечнае абыходжанне. Але сапраўды на практыцы мы бачым гэта амаль кожны раз пасля таго, як прысуд прыведзены ў выкананне, як маці, якія, ведаеце, в такім ужо напаўзвар'яцелым стане знаходзяцца, якія бегаюць па могілках вакол Менска у надзеі знайсці магілку свайго сына, ну ці мужа, калі это жонка. И, конечно, они это николи их не знойдут, и это, в принципе, конечно, марное как бы дзея, але тым не менш яны маюць надзею, што яны могуць яго знайсці і не знаходзіць. Наколькі я разумею, гэта не адзіная праблема, звязаная вот са сваякамі тых, каго расстралялі. Да? Сутыкаюцца людзі, сваякі сутыкаюцца і з цкаваннем ад там суседзяў, не ведаю, ці ёсць такія факты? Так, такія факты таксама ёсць, калі на сваякоў асоба, які быў прыгавораны да смяротнага пакарання, калі прысуд ужо быў выкананы, распаўсюджваюць як бы эту вот ненавісць, так скажем, і абвінавачваюць фактычна сваякоў тым, што яны нейкім чынам датычныя да гэтага злачынства, хаця, канешне, яны да яго не датычныя, і выплёсківаюць гэтую агрэсію і на тым ліку на дзяцей, на жонак, на маці. Вельмі часта бывае так, што людзі вымушаны з'язджаць проста ў іншыя гарады, каб жыць там, дзе ніхто іх не ведае, і не сутыкацца штодня з гэтай праявай гэтай агрэсіі. Але што гэта? Банальная злосць нейкая людская, ці што недахоп інфармацыі? Ну, тут, ведаеце, справа тым, што смяротнае пакаранне гэта праблема досыць складаная для любого грамадства, і гэта тэма, якая вельмі эмацыйна афарбаваная, таму што ясна, што злачынцы, якія прыгавораны да смяротнага пакарання, яны ж таксама не анёлы, яны здзейснілі злачынства, яны забілі іншага чалавека, у якога таксама ёсць сваякі. І гэта як бы тое, што эмацыйна ўзбуджае людзей, асабліва калі там малыя гарады, вёскі, дзе адзін аднаго ведаюць, і ясна, што калі адбываецца гэтыя смяротныя прысуды, гэта як бы ўзбуджае народ, які лічыць, што ну раз дзяржава забіла гэтага забойцу, то мы можам таксама сябе адпаведным чынам паводзіць з ягонымі сваякамі, абвінавачваць іх у тым, што яны нейкім чынам датычныя да гэтага злачынства, і нават дзеці таго злачынцы, яны таксама нібыта злачынцы атрымліваюцца.
І гэта такой гвалт, які спараджае ненавісць, і этому колу ненавісці атрымліваецца няма ніякага канца. Мяне вельмі ўразіла сітуацыя з смяротным прысудам братам Косцевым, калі суддзя агучваў прысуд, прысутныя в зале пачалі пляскаць далоні. То есть людзі вельмі былі радасныя з этой нагоды. Это мне нагадала нейкія карціны сярэднявечных такіх жыццё гарадоў, калі натоўпы збіраліся на плошчы паглядзець, як публічна будуць забіваць кагосьці. І это было адно з такіх любімых відовішчаў тагачасных жыхароў, якія там пляскалі ў далоні, збіраліся і весяліліся. То есть насамрэч гэта, канешне, жахлівая з'ява, на жаль, і сведчыць пра тое, што смяротнае пакаранне яно апелюе да досыць такіх нізкіх пачуццяў грамадства. Дзякую яшчэ раз за размову, і нагадваю, з намі быў праваабаронца Валентин Стэфанович. Дарэчы, сёлета адбылася даволі рэдкая для Беларусі з'ява. Сёлета быў заменены смяротны прысуд пажыццёвай формы ўтрымання, так, і калі я не памыляюся? Не, пакуль што невядома, чым ён заменены. Быў адменены смяротны прысуд Верховным судом, накіраваны на новы разгляд суд першай інстанцыі, Мінскі абласны. Там адбылося паседжанне, але прокурор зноўку запатрабаваў смяротнае пакаранне. Пакуль што мы не ведаем, які будзе вердыкт Мінскага абласнога суда. Ну, будем спадзявацца, што гэта будзе першы крок да мараторыю на смяротнае пакаранне. Знали ли вы, что в этом году в нашей стране произошло редчайшее явление, когда после апелляции в суде высшая мера наказания была изменена на пожизненное заключение? Увы, в наших реалиях это звучит скорее как чудо, а все потому, что в Беларуси по-прежнему есть смертная казнь. И это несмотря на то, что право каждого человека – это право на жизнь. Уверена, с этим утверждением согласны и следующие участники нашего фестиваля «Рок за життё». И это группа «Петля пристрастия». Не могу не попросить озвучить и свой аргумент, свои мысли по поводу введения моратория на смертную казнь в Беларуси. Илья? Ну, это настолько очевидно для меня, что могу только процитировать слова, которые увидел на стене одного туалета. О том, что с каждым казненным количество, общая сумма убийц на земле не уменьшается. Вот и все. Согласна. Уверена, согласны и те, кто нас видит. Группа «Петля пристрастия» продолжает нашу акцию. Там и я. Вокруг лабиринт и само собой в нем ждет
бы жить в утопии, где царит гармония, с благовонием в руке, с третьим глазом на спине. Но лабиринт и Минотавр вот сейчас мои друзья. Где веселье, там и я, где веселье, там и я, где веселье, там и я. Чисто автоматизм, чисто автоматически действую, с иллюстрациями дневник не веду. Чисто автоматический трип, механический тик с пластмассовой вилкой во рту. Подражая звеньям цепи, подражая червю. Никакого I'm so happy, никакого I love you. Чисто встроенный динамик, чисто три проводка. Дефицит воспоминаний, аутизм и тоска. Как это так? А не как, а вот так. Отвечу я чисто за автомат, ратуя жизнерадостный, как саркофаг, одушевлен, как сервант, игривый, как статуя. Ну и чья из них победа, ну и кто из них прав? Кто-то вроде Кастанеды или чисто мозгоправ. Дайте, дайте, предам земле и песку равнодушие к цветам, аутизм и тоску.
Что-то вроде Кастанеды или чисто мозгоправ. Дайте, дайте, предам земле и песку. Равнодушие к цветам, аутизм и тоску. Прибудет с нами сила, все, что было, это лишь пролог. Сквозь ментальные могилы и биологический порог я несусь во весь опор. Флягу мне и зеленый коридор, флягу мне и зеленый коридор. Накануне все бесили, а теперь, гляди, уже смеюсь. Ты и я, и дно бутыли, как тебе, мой друг, такой союз? Для того, чтобы опять найти себя и сразу потерять, все сломать, остальное потерять. О, 100 тысяч вечеринок впереди, и надо ни одну не пропустить. Уму наперекор, флягу мне и зеленый коридор. Это была группа «Петля пристрастия» на фестивале «Рок за житё». Спасибо, ребята, за то, что поддержали нашу компанию. А я продолжу, пока ребята собираются озвучивать аргументы против смертной казни в Белоруссии. Дальше речь пойдет об исполнителях. Ведь, по сути, это профессиональные убийцы, которые лишают людей жизни от имени государства. И за это преступление против прав человека никто не понесет наказания. Более того, о том, что происходит, знают далеко не все. Представьте себе, что, согласно утверждениям социологов, почти треть жителей нашей страны не знают о том, что в Беларуси по-прежнему применяется смертная казнь. А ведь для того, чтобы наша страна стала современной и цивилизованной, для того, чтобы в ней появился мораторий на смертную казнь, об этой проблеме должно знать большинство. И в этом может помочь каждый из вас. Для этого, я напомню, нужно зайти на сайт правозащитного центра «Весна» и подписать петицию против смертной
смертной казни. Ну а далее поделиться этой ссылкой на своих страничках в соцсетях. Не лишним будет добавить ссылку и на сегодняшний концерт. Ведь только так происходят перемены в нашей стране, да и в любой стране, общими усилиями, в том числе и при участии известных людей, известных спортсменов. Это наш следующий гость. Для смертного покарання нема соціальних статусів, професій ці посаду. Ровно так же, як і нема людей, яких може не дотичиться кожен виконаний присуд. Сьогодні черговим нашим гостем стала спортовка, топовая плавчиха, вот так, олимпийская призерка Александра Герасименко. Добрый день. Добрый день. Ну и натурально, уже под заведенцы на этом фестивале хотелось бы спытать у вас ваше ставление до смертного покарания. Я в целом против смертной казни. Я считаю, что каждый человек имеет право на жизнь. Человек рожден был для жизни, и никто не имеет права его лишать жизни. Если человек, скажем так, заслужил, то его можно посадить в тюрьму, можно дать пожизненное заключение, но лишать жизни — это то же самое, что, собственно, убийство или насилие, совершенное над человеком. Ну, а вот некие параллели, не веду, з сьогоднішньої Білорусі, з тим, що існує те саме смертне покарання, можна проводити? Ті, то, в принципі, абсолютно дві паралельні, там, ті різні абсолютно накерунки розвиття, скажем, держави. Сейчас вообще ощущение такое, что мы оказались в далеком прошлом, и все, что сейчас происходит, вот этот беспредел, насилие, которое у нас происходило на улицах, и опять-таки то, что у нас в Беларуси смертная казнь до сих пор еще допустима, показывает о том, насколько мы глубоко и далеко отстали от цивилизации, от развития вообще в мире. И это еще только больше доказывает того, что все-таки необходимы очень большие реформы и перемены. Ну, я сподіваюся, що принаймні со смертним покаранням ми розберемося доволі хутко. Це такий, напевно, більш простий процес, мені подається, чим реформування усієї системи, і усієї там економіки і так далі. Дякую вам щиро за те, що ви прийшли до нас, долучилися, виказали своє міркування. Ну, і я хочу ще раз звернутися до відеозваротів, які записують відомі особи. У нас є відеозварот від керівника представництва ЄС Дирка Шубеля. Давайте поглядимо його. The 10th of October is the World and European Day Against Death Penalty. On this occasion, I would like to reiterate the strong and unequivocal opposition of the European Union to the use of the death penalty at all times and in all circumstances. We believe that the death penalty contravenes the right to life and the right not to be subjected to cruel, inhuman, or degrading punishment. It is proven that the death penalty does not deter crime more effectively than other punishments, and that its abolition does not lead to an increase in the most serious offenses. Experience around the world confirms that the death penalty puts innocent lives at risk. Miscarriages of justice, which are inevitable in any legal system, no matter how advanced it is, are irreversible. It is also a marker of social inequality, as it affects the most deprived who cannot afford experienced criminal defense lawyers. We, as the EU, are convinced that the abolition of the death penalty contributes to the enhancement of human dignity and the progressive development of human rights in any given society. It is a step forward in history. More and more nations around the world are realizing that the abolition of the death penalty contributes to the enhancement of human dignity and the progressive development of a society's human rights. No executions took place in 2019 in 173 countries, which makes 90% of the 193 UN member states. Therefore, the EU will continue its long-standing campaign against the death penalty and its calls for a universal abolition of the death penalty. As a step towards universal abolition, the EU advocates for a global moratorium on the use of the death penalty. During recent months, we have witnessed unacceptable violence by the Belarusian authorities against peaceful protesters, as well as intimidation, arbitrary arrests and detentions following the falsified presidential elections. The continuing application of the death penalty in Belarus adds to this long list of human rights violations.
the EU is particularly concerned that the death penalty is applied without transparency and in secrecy, in breach of international minimum standards. We repeat our strong call on the authorities of Belarus to establish a formal moratorium on executions as a first step towards its abolition and to commute all pending death sentences. With this step, Belarus would join those numerous countries in the world that abolished the death penalty in law or in practice, and progress on the path towards full respect of human rights and fundamental freedoms. Интересный факт. Исследования показывают, что чем больше люди знают о смертной казни, о важности введения моратория и нюансах этой проблемы, тем чаще они поддерживают отмену высшей меры наказания. Именно поэтому очень важно говорить об этой проблеме почаще, не только во время недели против смертной казни. Говорить с друзьями, родственниками, близкими и, учитывая недавнюю прекрасную появившуюся в Беларуси традицию собираться во дворах с соседями, там об этом говорить нужно тоже. Ну и, конечно, собирать подписи под петицией. Напомню, ее можно найти на сайте правозащитного центра «Весна». Эту петицию подписали и следующие участники нашего фестиваля «Рок за життя», группа «Нискис». А почему подписали, ребята? Ну, для начала, что сейчас на дворе 21 век, это уже как минимум как-то считается и смотрится как дикость какая-то. Во-вторых, никто не отменял того факта, что человек может оказаться не в том времени, в том месте. И то есть по факту куча случаев бывало, когда людей осуждали на пожизненную или на смертную казнь, а в итоге потом они выходили через 15 лет после того, как нашли настоящего убийцу, допустим. Поэтому я считаю, что каждый имеет право на шанс. Спасибо за вашу поддержку, за ваши подписи и за вашу музыку. Группа «Нискис» на нашем фестивале «Далее». Так губляю в очі блакитний я, у червоним застаючися, сам на сам собі, незнайомий, не відчуваю час. Я гляжу в люстерко і меряю им отлеглость до твоих привидов, мовкливо дивных догадок, что разбурали нас. Тихо лунає гук, раю застаться тут, где мы супротив нерухомо, демоны твои спять у коми. Это наша новый шанец, де приймає вінчавання. Оглухають думки, отлігаю, крадучися, ми давно не ти, з тобою ким населить знов і тому віддать. Я малюю зорки без концена, я етелі і фотографую у темры з дымной квартиры, как солнце не спужать. Тихо лунає гук, раю застаться тут, где мы супротив нерухомо, демоны твои спять у коми. Это наша новый шанец, де приймає вінчавання. Где мы супротив нерухомо, демоны твои спять у коми. Это наша новый шанец, де приймає, де приймає.
где мы супротив нерухомо, демоны твои спят у коми. Это наша новый шанец, де приймай моє віншування. Гуляю в очі блакитний я, у червоним застаючися, сам на сам собі незнайомий. Я гуляю в очі блакитний я, у червоним застаючися, сам на сам собі незнайомий. Я гуляю в очі блакитний я, у червоним застаючися, сам на сам собі незнайомий. Я гуляю в очі блакитний я, у червоним застаючися, сам на сам собі. Дякую. И пока ты спишь, происходит самое важное, мне шептал малыш. Мы так молоды и бесстрашны, я захотел узнать, где начало и чем закончится, и в каких местах нас оставит моя бессонница. Полночь в городе, я на проводе, биографию стерли вроде бы, дозвониться вновь не получится. Заберите, кто с этой улицы. И совсем от рук мы отбились, или так кажется, сделав новый круг. Через двор к тебе мне отважиться под твоим окном. Снег с дождями наполовину успел понять одно: без тебя уже вряд ли выплыву. Полночь в городе, я на проводе, биографию стерли вроде бы, дозвониться вновь не получится. Заберите, кто с этой улицы. И под бледный шар ожидает цвет светофора свой, замедляю шаг, оставляя время для форы. Подумать, если ведь что не делается, все к лучшему. Передай привет нашим всем, конечно, при случае. Полночь в городе, я на проводе, биографию стерли вроде бы, дозвониться вновь не получится. Заберите, кто с этой улицы. Полночь в городе, я на проводе, биографию стерли вроде бы, дозвониться вновь не получится. Заберите, кто с этой улицы. С этой улицы.
Спасибо! Як нешта яскраве, що вядзе далей, як думкі закаваю, жыць і не сталець, як сэрца пазычыць і не забіраць. Я ведаю правілы, як словы, што камені падаюць да ног. У іншых абставінах я б, канешне, змог зрабіць штосьці важнае, а не абяцаць. Такія вось трабылы. Мы выйшлі на вуліцу, і кожны з нас не ведаў, куды ісці, напэўна, праз. Адзіну згубіліся, але ж хтось уздыме сцяг. Мы выйшлі на вуліцу знянацку так. Каму мы патрэбны, калі не сабе, калі ўсё адметнае адмятае свет, калі позірк стомлены ачуняе зноў. І мы з табой марылі аб адным, дзе таты з матулею усміхаюцца, дзе нашы утульныя пасароміць нас. І так нечакана сярод простых размоў адчуеш, што правільна. Мы выйшлі на вуліцу, і кожны з нас не ведаў, куды ісці, напэўна, праз. Адзіну згубіліся, але ж хтось уздыме сцяг. Мы выйшлі на вуліцу знянацку так. Мы выйшлі на вуліцу, і кожны з нас не ведаў, куди ісці, напэўна, праз. Адзіну згубіліся, але ж хтось уздыме сцяг. Мы выйшлі на вуліцу знянацку так. Кожны з нас не ведаў, куды ісці, напэўна, праз. Адзіну згубіліся, але ж хтось уздыме сцяг. Мы выйшлі на вуліцу. Мы выйшлі на вуліцу, і кожны з нас не ведаў, куды ісці, напэўна, праз. Адзіну згубіліся, але ж хтось уздыме сцяг. Мы выйшлі на вуліцу знянацку так. Як нешта яскраве, што вядзе далей, як думкі закаваю, жыць і не сталець, як сэрца пазычыць і не забіраць. Я ведаю правілы.
Гэта фестываль «Рок за жыццё» і гурт «Нізкі». З вашай падтрымкай, спадзяюся, яе чуюць ваши суседзі. Яшчэ раз дзякуем вам за ўдзел у фестывалі. Дзякуем усім тым, хто далучыўся да тыдня супраць смяротнага пакарання. Дзякуем нашим гасцям, якія былі з намі, распавядалі пра гэтую страшную справу. Ну, а таксама дзякую вам, што вы увесь гэты час знаходзіліся по той бок мониторов. Прежде чем с вами попрощаться, мы напомним, как важно подписать петицию. Вы можете найти ее на сайте правозащитного центра «Весна». Это те организаторы данного фестиваля, которых особенно хотелось бы поблагодарить сегодня напоследок. Ну и, конечно, размещайте ссылку в соцсетях, а также делитесь ссылкой на этот концерт на своих страничках и говорите об этой проблеме почаще со своими друзьями, близкими, знакомыми и соседями. Бо чым больш людзей ведае пра смяротнае пакаранне, тым хутчэй будзе ўведзены мараторый. Рок за жыццё!